Серада 7 лютага. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Запасы растаюць. У Нацбанку распавялі пра чарговае скарачэнне залатавалютных рэзерваў паводле вынікаў студзеня. Скарбонка беларускай эканомікі за першы месяц 2024 згубіла амаль 34 мільёны долараў у эквіваленце. Цяпер ЗВР краіны раўняецца 8 мільярдам 93,5 мільёнаў долараў. Прагнозы Нацбанку не суцяшальныя. Там чакаюць, што да канца гэтага года золатавалютныя рэзервы будуць складаць толькі каля 6 мільярдаў долараў. У Менску раніцаю гарэў будынак інтэрнату. Загаранне пачалося на 9-м паверсе інтэрнату на вуліцы Крапоткіна. Большую частку жыхароў, каля 150 асобаў, эвакуявалі яшчэ да прыезду ратавальнікаў. Працаўнікі МНС уратавалі з дапамогаю пажарных драбінаў 2 дзяцей, а таксама сям'ю з 8-месячным дзіцём. Некалькі асобаў пацярпелі ў пажары, ім аказваюць дапамогу медыкі. У Бярозаўцы сілавікі затрымалі завуча і сакратарку мясцовай сярэдняй школы. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал «Затрыманні і суды ў Лідзе». Паводле інфармацыі каналу, затрыманне адбылося проста ў школе. Па 2 жанчын прыйшлі 5 сілавікоў. Прычынаю сталі падпіскі і лайкі супрацоўніц адукацыі на так званыя экстрэмісцкія рэсурсы. Пазней жанчынам прысудзілі кожнай 1200 рублёў штрафу. 3 чалавекі пацярпелі ў выніку аварыі маршруткі ў Бярэзінскім раёне. Паводле папярэдняй інфармацыі, 31-гадовы кіроўца маршруткі на трасе Менск-Магілёў пры перашахтоўванні ў іншую паласу не даў рады кіраванню і ўрэзаўся ў дарожную агароджу. 3 з 10 пасажыраў мікрааўтобуса шпіталізавалі. Чоу-Джоу Камершал Банк, галоўны кітайскі банк для працы з імпартам, спыніў працу з расійскімі і беларускімі кампаніямі. Як паведамляе выданне «Ведамасці» са спасылкаю на прадпрымальнікаў, якія вядуць бізнес з Кітаем, з пачатку лютага банк забараніў транзакцыі праз любыя аплатныя сістэмы, у тым ліку праз расійскую SFPS і нацыянальную кітайскую CIPS. Як кажа адзін з суразмоўцаў выдання, гэта звязана з тым, што выкарыстанне нацыянальных сістэмаў не зніжае рызыкі санкцыяў. Заходнія контрагенты ўсё роўна могуць запатрабаваць ад банку інфармацыю пра пераводы. Нагадаю, у снежні мінулага года прэзідэнт ЗША Джо Байден выдаў указ, паводле якога амерыканскае міністэрства фінансаў атрымала паўнамоцтвы ў спрошаным парадку караць банкі, што парушаюць санкцыі супраць Расіі. Улады Латвіі пастанавілі не аднаўляць працы прапускнога пункту Сілене на мяжы з Беларусю. Вайну супраць Украіны, распачатую Расіяй, адкрыта падтрыманую Беларусю, можна расцэньваць як дадатковую акалічнасць рызыкі, магчымую матывацыю для Беларусі працягваць намаганне ў дэстабілізацыі сітуацыі на мяжы з Латвіяй. Пры гэтым урад краіны не стаў працягваць узмоцнены рэжым працы памежнікаў, бо колькасць пробаў нелегальнага пераходу мяжы за апошні месяц была мінімальнаю. Пункт пропуску Селене з беларускага боку Урбаны не працуе з 19 верасня мінулага году. Цяпер паміж Беларусю і Латвіяй функцыянуе толькі аўтадарожны пункт пропуску Грыгараўшчына. У Менску ў выніку начной аварыі на транзітным трубаправодзе без цяпла і гарачай вады засталіся жыхары 4 раёнаў. Перабоі з цеплазабеспячэннем назіраліся ў Маскоўскім, Кастрычніцкім, Фрудзенскім і цэнтральным раёнах сталіцы. У Менскэнерга распавялі, што аднавіць пастаўку цяпла ўдалося пад 6 гадзіну раніцы. Пашкоджанне цеплавой сеткі адбылося ноччу і ў горадні. Там праз аварыйны рамонт цеплатрасы без цяпла засталіся некалькі жылых дамоў, крамы і дзіцячы садок. 64 ракеты і беспілотнікі выпусцілі расейцы па ўкраінскіх гарадах у начной атацы. Ва ўкраінскім генштабе распавялі, што збіць удалося 29 з 44 ракетаў і 15 з 20 дронаў. Пад атаку трапілі Кіеў, Мікалаеў, Харкаў і Львовская вобласць. У Кіеве адна з ракетаў пацэліла ў жылы 9-павярховы будынак. Ужо вядома пра мінімум 2 забітых, пацярпелі не меней за 10 асобаў. Пад заваламі да тых часоў могуць заставацца яшчэ людзі. У Харкаве зафіксаваныя траплянні ў некалькі нежылых будынкаў. У Мікалаеве ў выніку абстрэлу пашкоджаныя 20 дамоў, адна асоба загінула. Ракета, што атакавала адзін з аб'ектаў ва Львоўскай вобласці, доўгі час ляцела ў бок Польшы. Гэта прымусіла камандаванне польскага войска падняць у неба знішчальнікі F-16. У Азербайджане праходзяць пазачарговыя прэзідэнцкія выбары.
Дзейнаму прэзідэнту Ільхаму Аліеву супрацьстаяць 6 кандыдатаў, аднак шансаў на перамогу яны не маюць. Прадстаўнікі азербайджанскай апазіцыі пастанавілі байкатаваць галасаванне. Сёлетнія выбары першыя пасля сілавога прыяднання да Азербайджану тэрыторыі Нагорнага Карабаху. Раніцаю Аліев прагаласаваў на участку ў сталіцы рэгіёну, горадзе Ханкедзі, ранейшым Степанакерце. Ільхам Аліев кіруе Азербайджанам з 2003 года. Раней галоўны пост у краіне цягам 10 гадоў займаў ягоны бацька Гейдар Аліев. Падрабязней пра гэтыя і іншыя навіны ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Калі вы глядзіце нас на Ютубе і пры ўмове, што для вас гэта бяспечна, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Я ж на гэтым з вамі развітуюся. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».